Расследаванне, што зацягнулася на дзесяцігоддзі, мусіць быць завершанае. Камітэт ААН у пытаннях правоў чалавека разгледзеў скаргу на ўлады Беларусі, якую даслала маці зніклага экс-міністра Уляна Захаренка. На ейную думку, справа цалкам палітычная. Убрали такого парня конкурентно, Захаренко, Карпенко и прочее, Завадского там и прочее. Это такие парни были боевые. Пропал, потому что возглавлял, не помню уже название, общество офицеров в оппозиции к власти. Вот и все. Замечательный человек был. Это была очень большая фигура в нашем обществе. Это министр внутренних дел, вы понимаете. Его судьбе должны были знать те люди, которые работали вместе с ним, которые им руководили, которыми он руководил. Поэтому вот такая ситуация. Должны за это ответить. Потому что это безобразие полнейшее. Справою Захаренкі займаецца былы следчы, а цяпер праваабаронца Олег Волчак. Ён упэўнены, на Лукашэнку пастанова ААН ніяк не паўплывае, а документ набудзе моц толькі пасля змены ўлады ў Беларусі. Любая власть будет обязана исполнить это решение, не сейчас, так позже. И, во-вторых, это бьет на имидж страны, если не выполняется решение Комитета по правам человека. Как для инвесторов, так и для деловых партнеров. Высновы міжнародных экспертаў гучаць безапеляцыйна. Камітэт прызнаў парушэнне міжнароднага пакту аб грамадзянскіх і палітычных свабодах паводле 3 артыкулаў. Права на жыццё, забарона катаванняў і жорсткага абыходжання і права на асабістую недатыкальнасць. Згодна з высноваю адмыслоўцаў, імаверна, Захаренка стаў ахвяраю пазасудовага забойства, якое здзейснілі службовыя асобы. Відавочна, што тут прыклалі руку ближайшие поплечники Лукашенки, это и Шейман, это и Сиваков, это и Павлюченко, все тыя, якія служили і зараз служаць яму, як кажуць, верай і праўдай. Пастановы камітэту ААН сям'я Захаренкі чакала ажно 3 гады. Цяпер пасля публікацыі дакументу улады Беларусі афіцыйна маюць паўгода, каб выканаць патрабаванні, правесці адкрытае расследаванне і пакараць вінаватых. Але, на думку Льва Марголіна, следства не давядуць да канца, а злачынцы не зазнаюць кары. Па-першае, я думаю, што яны шмат чаго ведаюць і могуць расказаць пра тое, якія каманды, якія указанні паступалі з самага верху. І яшчэ, я думаю, яшчэ і да таго, як зніклі Захаренка і Ганчар. А па-другое, Лукашенка ўсё ж такі, напэўна, адчувае, што яму калі-небудзь спатрэбяцца такія уласна адданыя людзі, і калі ён здаць гэтых, так ён разумее, што больш ніхто не будзе яго абараняць. Юрый Захаренка, былы міністр унутраных справаў Беларусі ды апазіцыйны палітык. Ён знік увечары 7 траўня 99-го года дарогаю дадому ў раёне вуліцы Магілёўскай у Менску. Крымінальную справу распачалі паводле артыкулу «Наўмыснае забойства», але яна не завершаная да гэтае пары. Са словаў былога начальніка СІЗА нумар 1 Олега Алкаева, Захаренку выкралі ды расстралялі на загад набліжаных да Лукашэнкі. Настасья Хралович, Белсат.